А ці ведаеце вы, што 100 гадоў назад, у 1920-х гадах, існавала адразу дзве дзяржавы з назвай Літва. Адна з іх, Літоўская рэспубліка, займала тэрыторыю сённяшняй Літвы, акрамя Віленскага краю. А другая дзяржава, якая называлася Сярэдняя Літва, аб'ядноўвала Віленшчыну і частку паўночна-заходняй Беларусі. Утварыў гэтую дзяржаву і кіраваў ёй ураджэнец Ашмяншчыны, генерал Люцыян Жаліговскі. Цікава, што ён лічыў старажытнае вялікае княства літоўскае сэрцам славянства. Вось што ён пісаў. Літва была сэрцам славянства не толькі геаграфічна, яна была ім маральна. Яна адна з усіх славянскіх народаў магла лёгка пагаварыць з усімі, як з Польшчай, так з Расіяй і з Украінай. Дзеячы беларускага нацыянальнага руху актыўна далучыліся да пабудовы маладой дзяржавы Сярэдняя Літва. Вацлаў Івановскі стаў міністрам прамысловасці, а Браніслаў Тарашкевіч – міністрам адукацыі. Уявіце сабе, што ў краіне на паўмільёна насельніцтва дзейнічала амаль 200 беларускамоўных школ. Дарэчы, у сённяшнім 2-мільённым Мінску такіх школ толькі 8, і то не ўсе з іх цалкам беларускамоўныя. Сярэдняя Літва поўнасцю ці часткова ахоплівала ашмянскі, віленскі, браслаўскі, смаргонскі і лідскі рэгіёны. На сцягу краіны былі выявы пагоні і арла. Аднак лёс Сярэдняй Літвы быў нядоўгім. Пасля выбараў 1922 года парламент краіны большасцю галасоў прыняў рашэнне пра далучэнне да Польскай рэспублікі. Вось так.